Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. І працягнем мы гэтае абмеркаванне вельмі актуальных важных тэмаў з нашай госцей, якая, на жаль, вельмі рэдка даязджае да студыі Еўрарадыё, тым не менш заўсёды рады яе бачыць. Кіраўніца Цэнтра новых ідэй, дактарантка універсітэта Карлстата, паліталагіня Леся Руднік. Прывітанне, Леся. Прывітанне, Зміцер, прывітанне слухачы, гледачы. Я пачну з такой, хацеў бы пачаць нашу размову з такой тэмы, з тэмы кіберпартызанаў. Атака іх на аэрафлот стала вельмі гучнай падзеяй, абмяркоўвалася шмат паўсюль ва ўсім свеце. Учора у мяне быў эфір з прадстаўніцай афіцыйнай кіберпартызанаў Юліяна Шаметавец, і яна там паміж інтэрв'ю адным, там другім вот так вот бегала, таму што сапраўды увага была вялікая. Тым не менш, адныя называюць вось і тых же самых кіберпартызанаў і ўвогуле хак-актывістаў, так бы мовіць, абаронцамі свабоды і слова і справядлівасці. Іншыя лічаць вот гэтых сам хак-актывізм даволі супярэчлівай з'явай. Я б хацеў гэтую тэму для пачатку з вами абмеркаваць ваша бачанне. Усё ж такі, у пэўным сэнсе кіберпартызаны парушаюць закон. DOS-атакі, уваходжанне несанкцыянаваныя там і гэтак далей. У той же час мэты-то добрыя. Як вы ацэньваеце усю гэтую сітуацыю і канкрэтна з кіберамі і увогуле з хак-актывістамі? Я думаю, як і у любым пытанні, дзе мы разважаем пра этычны нейкі аспект, это можа быць журналістыка, это можа быць кібератакі, это могуць быць нейкія палітычныя дзеянні, асабліва падчас вайсковых нейкіх канфліктаў узнікае гэтае пытанне. Дзе праводзіцца мяжа паміж тым, што карысна для грамадства, і тым, што ўсё ж такі, напрыклад, нейкія дзеянні не зроблены і упушчаныя пэўнай магчымасці. Таму у выпадку з кіберактывізмам ці хактывізмам, як яго называюць, вось, як вы яго назвалі на пачатку, гэта даволі вось важна мець на ўвазе, да? Што ёсць пэўная мяжа і розніца звычайных людзей ці палітыкаў і актывістаў ад хактывістаў ці кіберактывістаў акурат у тым, што іх мяжа праводзіцца крыху па-іншаму. Яны для сябе дазваляюць больш смелыя дзеянні, і гэта быццам бы ляжыць у падмурку, да? Вось у самым панятку. Да? То бок, калі людзі займаюцца актывізмам, тут ужо, як мы чуем з самого тэрміну, тут важныя два аспекты. Это, па-першае, нейкая мэта карысная, да? Штосьці карыснае для грамадства, для, можа быць, беларускай грамадзянскай супольнасці, ці супраць рэжыму, які там вось не падабаецца гэтай групіроўцы і частцы беларускага грамадства вельмі моцна, вось, адпаведна, адтуль ёсць такія дзеянні, так? Ну, іх актывізм, частка вось гэтага хакерства тут акурат заключаецца ў метадах, таму што мала ў каго там з палітыкаў ці з простых актывістаў ёсць такія навыкі, такія скілы, якія можна выкарыстоўваць дзеля таго, каб рабіць вось гэтыя дзеянні. Але звычайна яны, канешне, накіраваныя на акурат такі вось, ну, разрушальны, напэўна, эфект, то бок эфект парушэння межаў, прасторы і таго, што ахоўвае дзяржава, да? То бок там вось базы унутранага Міністэрства ўнутраных справаў, ці нейкія дадзеныя звязаныя з планамі вайсковымі. Гэта ўсё з'яўляецца нармальнай часткай дзеянняў кіберактывістаў па ўсім свеце. Я вось пісала артыкул на старонцы Цэнтра новых ідэй, на сайце Цэнтра новых ідэй можна паглядзець, у якім я вось прывожу розныя прыклады таго, як дзейнічаюць актывісты, кіберактывісты па ўсім свеце, і ў прынцыпе гэта не толькі беларускі кейс. Беларускі кейс, хутчэй за ўсё, даволі малы яшчэ ў параўнанні з іншымі групіроўкамі. І для недэмакратычных краінаў, вось менавіта для такіх аўтакрат, і там, дзе застаецца вельмі абмежаваная прастора, то дзеянні кіберактывістаў могуць быць вельмі карыснымі, могуць быць рэзкімі, разбуральнымі ў пэўным сэнсе, таму што людзям у аўтарытарных краінах, якія жывуць вельмі доўгі час вось у гэтым статусе кво, што ёсць рэпрэсіі, нічога не змяняецца. Там краіны тыпу Ірана, Нікарагуа, там, дзе вось вялікія былі таксама рэпрэсіўныя хвалі такія. Вось у падобных краінах дзеяннях актывістаў яны даюць такія хуткія перамогі.
і людзі як бы адчуваюць, што ага, штосьці яшчэ можна зрабіць, штосьці яшчэ можна тут вось неяк зламаць вінцікі гэтай сістэмы дзяржаўнай і гэтак далей. Таму в прынцыпе публічна вельмі часта ў аўтарытарных краінах актывістаў успрымаюць пазітыўна. І тут, дарэчы, беларускі кейс не выключэнне, былі апытанні ў ініцыятывы «Народнае пытанне», там, дзе задавалі вось 2 разы ці 3 разы запар дэмакратычнай аўдыторыі, ці аўдыторыі, якая падтрымлівае пратэст, у 2020 годзе падтрымлівала пратэст, удзельнічала, і сёння ставіцца да вось будучыні Беларусі як вось дэмакратычнай, падзяляе канцэпцыю новай Беларусі і палітычны вось гэты шлях. І вось гэтая аўдыторыя, яна сярод усіх вылучаных ініцыятываў, там былі розныя праваабарончыя і дыяспарныя і усе магчымыя палітычныя ініцыятывы, і сярод іх вось менавіта кіберпартызаны выходзілі на першае месца па падтрымцы. І, конечно, это все даволі такі замер, які больш намацаць тренды. Это не зусім про тое, каб вось канкрэтна паказаць усю карціну, але калі глядзець на гэту вось вузкую аўдыторыю і абапірацца на нармальны сацыялагічны метод, можна пабачыць, што вось падтрымка такіх ініцыятываў даволі высокая. І гэта ўжо фіксуецца вельмі доўгі час. То бок кіберпартызаны больш папулярныя, чым там вясна ці байсол. Ну, зараз, можа, байсол не зусім тут варта як там, ну ладно, опустим тему. Вось, карацей, вы зразумелі, вось што я хочу сказаць, што это вельмі часта ўспрымаецца грамадзянамі аўтарытарных краін як пазітыўны феномен. Ну заўсёды ж больш падабаецца герой-ваяр, чым герой-асветнік. Ну, не ведаю заўсёды, ну, магчыма. Ну, конечно, у такіх сітуацыях я маю на ўвазе. Хуткі вынік. Вы вось, калі робіце нейкую справу, вам же хочацца хутка пабачыць свой вынік, так? Ну, вось, я вось раблю PhD, да, 5 год хуткага выніку не мае, это, скажем так, не для ўсіх, да? Трэба думаць, наколькі мы гатовыя маральна да вось такіх справаў, да? А калі мы кажам пра супраціў у межах там мабілізацыі да пратэста, сацыяльных рухаў, вельмі часта і важна вось мець гэтыя хуткія такія вось не паразы, а наадварот хуткія пабеды у межах якіх вось будзе зразумела, дзякуючы якім будзе зразумела, што мы маем справу з чымсьці, што можа развівацца ў там больш буйныя дзеянні, даваць надзею, эмацыянальны такі заряд беларусам. Таму вось такі адзін з такіх выпадкаў таксама было вызваленне Сергея Тихановского. Это таксама такі вось хуткія мабілізацыйныя эндорфіны, можна это назваць. І вось менавіта гэта так крыху узбуджае зноў грамадскую думку і актывісцкія надзеі і гэтак далей. Ну вось адпаведным чынам пытанне тут ці не прывыкла беларускае грамадства ўжо да таго, што кіберы робяць перыядычна штосьці такое, але Аэрафлот, давайце шчыра, ну вялікая справа, вялікая. Вот з вами пагаджаецца наш глядачка пад нікам у кароткая, я так разумею, з Беларусі пішам наш чалавек. Персанальна мне паднялі настрой, маюцца на ўвазе кіберпартызаны сваёй вось апошняй аперацыяй. Нас тут зусім зацкавалі, і свае і расейцы трымаюць за нейкіх паўдуркаў. Акцыі па тыпу рэльсавых, каліноўцаў, лятак і гэтак далей падтрымліваюць настрой. Ну вось і давайте яшчэ, па-першае, дзякую за каментар. Я сапраўды вось думаю, што ўнутры краіны гэта бачыцца ў параўнанні там, скажем, з расчараваннем з боку там у адносінах да палітычных нейкіх структур і гэтак далей, якія не выконваюць, да, там сваю функцыю, людзі пра гэта кажуць вельмі часта. Ну калі яны ўжо вось там гэта зробяць і гэта, да, вы ж абяцалі, дзе абяцаныя, да. Сакрушительны удар па рэжыму, калі ўжо будзе. І вось, канешне, у гэтым сэнсе вельмі канкрэтныя, ясныя такія дзеянні, якія адразу паказваюць вынік, да, ён не сакрушае рэжым праз дзень, праз два, але гэта зразумелая такая траўматызацыя, да, рана нанесена пэўным структурам, пэўным інфраструктурам, як у дадзеным выпадку. Таму мне падаецца так. Што я хацела адзначыць яшчэ, што я думаю, што для людзей унутры краіны гэта сапраўды можа вось
альбо наадварот для людзей, якія знаходзяцца тут, сапраўды вось такі кантакт з людзьмі ўнутры можа адчувацца акурат праз такія вось канкрэтныя акцыі, да, то бок можна адчуваць пульс, як там людзі, яны яшчэ жывыя, яны яшчэ рэагуюць на нейкія акцыі, так, альбо ім ужо зусім не цікава палітыка і ну, вось такія палітызаваныя рэчы. Таму штосьці вось хачу яшчэ дадаць, вось, хацела пра імідж сказаць, так, рэйкавыя партызаны, таму што ўзгадала рэйкавых партызанах наша каментатарка, і мне это нагадала пра тое, што вось калі рэйкавых партызан пачалі абмяркоўваць па ўсім свеце, па ўсім медыа, адпаведна тады гэты момант пачаў выроўніваць крышачку медыа імідж Беларусі, які моцна сапсаваўся пасля пачатку паўнамаштабнай вайны. І вось мы ж робім медыа-маніторынг акурат пра то, як замежныя медыа асвятляюць Беларусь, і вот там вельмі добра бачна, так, на такой маленькай выбарцы, але ўсё роўна вельмі бачны гэты момант, калі толькі пачынаецца паўнамаштабная вайна, мы чуем, што вось беларусы агрэсары, гэта з тэрыторыі Беларусі, потым праходзіць 2-3 месяцы, у нас з'яўляецца, яны насамрэч хутка з'явіліся рэйкавыя партызаны, але у медыа-прасторы крыху заняло часу, колькі тыдняў ці там вось месяца, ўжо дакладна не памятаю, але як толькі пачаўся развівацца гэты наратыў пра рэйкавых партызанаў, адразу пачаў паляпшацца крышачку імідж беларусаў. І ну, таму што людзі запамінаюць вось такія яркія вспышкі, такія яркія акцыі, якія ну, вось фармуюць таксама у тым ліку імідж беларусаў і рэйкавых партызанаў. Ну, это бадай адны з тых, каго памятаюць замежнікі вось дагэтуль, так, сярэдні там чыноўнік еўрапейскі, які плюс-мінус калісьці працаваў з Беларусю, будзе памятаць вось кіберпартызанаў, рэйкавых партызанаў, Святлану Ціхановскую і ну, парачку актараў, да, у залежнасці з кім яны сутыкаюцца. Але галоўныя такі вось штампікі, так, калі зафіксаваць па вось гэтай храналагічнай лініі, то вось это рэйкавыя партызаны выратавалі сітуацыю ў пэўны момант. Кіберы, яны, канешне, я думаю, што паколькі гэта такая паўлегальная справа, то яны, канешне, будуць атрымліваць медыйную ўвагу, але тут там ці змогуць яны стаць часткай такой інфраструктуры грамадзянскай супольнасці ў эміграцыі, там, ведаць, вось там праекты, там, вось гэтак далей. Тут пытанне, да, ці яны могуць да канца вось уліцца ў такую дыяспарнай стаць структурай. Ну, бачыце, з аднаго боку, што кіберпартызаны, што партызаны рэйкавыя, умоўна кажучы, калі вот падыходзіць так чыста, ну, нефармальна, а паводле літары закону, ну, как бы яны здзейснялі супрацьзаконныя дзеянні. І адныя там нешта падрывалі, і гэтыя нешта там падрываюць знутры. З іншага боку, як звяртаюць увагу нашыя гледачы, вось Максім піша: ідзе вайна, што тут скажаш, кожны робіць, што можа, каб перамагчы ворага цывілізацыі. І здавалася б, ну сапраўды, ну мы ў такой умове, вы не раз сказалі пра аўтарытарны рэжым, таталітарны рэжым, пра тое, што грамадству патрэбная некая вот штуршок, некія пазітыўныя эмоцыі. Можна, калі ў нас наступіць светлая будучыня дэмакратычная, сядзець у белых паліто у крэслах, папіваць там фрэш-сок і разважаць пра маральнасць дзеянняў, там чыстату, законнасць і ўсё такое. А зараз можа быць не час. Можа быць і не час, але ў такім выпадку ўсё ж такі, от вы задавалі у сваім артыкуле узгаданым, я яшчэ раз іх скіроўваю на сайт Цэнтра новых ідэй, там ёсць гэты артыкул Лесі пра тое, што вот ці стануць яны з такім вот ўсё ж такі сваім флёрам, з такім іміджам, часткай палітычнага супраціву, і чым могуць быць карысныя грамадству вот гэтая частка? Давайте я скажу вось канкрэтна сваё меркаванне, якое не тое, што абгрунтоўвацца нейкімі там палітычнымі даследаваннямі ці штось яшчэ. Я лічу, што вайсковыя структуры і структуры падобнага кшталту, як кіберпартызаны, якія вось дзейнічаюць на мяжы, да, у мірны час павінны знаходзіцца па-за межамі палітычнага поля, да, палітычнага кіраўніцкага класу, так, то бок палітычных структураў, партыі і гэтак далей. Таму што гэта проста стварае, ну, скажем, нероўныя умовы для іншых палітычных партый, калі у нас адна будзе там партыя, скажем, актывістаў, это крыху такое будзе нероўна. Вайсковая зразумела, чаму, так, тут трэба, я ўсё ж таки думаю, у мірны час
гэтыя структуры падзяляць, але вось правільна піша Максім у каментарах, што калі у нас ёсць умоўна ваенны час, так мы кажам усё ж таки пра дзеянні кіберпартызанаў не толькі ў Беларусі, а хутчэй у рэгіёне, тая ж самая IT-армія в Украіне і так далей, то бок гэта дзеянні, якія быццам бы тлумачацца такой вось сітуацыяй нерэгулярнай, да? Нерэгулярная палітычная сітуацыя. Это значыць, што ёсць нейкія вось канфлікты, крызісы і вельмі сур'ёзныя таксама рэчы, якія ставяцца на вагу, гэта жыцці людзей. Так, калі мы кажам пра жыцці людзей, хто яго ведае, ці закон стаіць першы. Я лічу асабіста, што першы, таму калі мы кажам пра дзеянні такіх груповак, як кіберпартызаны, можа быць добра, каб яны гэта і працягвалі рабіць сваёй вузкай групай, прафесійнай, так, каб гэта не ператваралася ўжо там у хаос абсалютны, што все ламаюць, і там все айцішнікі збіраюцца і пачынаюць рэзка працаваць на там взломы абсалютна ўсіх структураў. Канешне, гэта трэба, каб было больш кантралявана і зразумелыя мэты. Зноў жа такі, калі мы кажам пра актывізм, і, дарэчы, Юліяна Шеметавец сама так характарызавала ініцыятыву кіберпартызаны, падаецца, нават у вашых эфірах, і тут же галоўная рэч у тым, што, вось панятак, да, сам это іх ідэнтычнасць, гэта каб дзеянні прыносілі нейкае добро, да, добро грамадству. Вось калі мы бачым гэтае добро, то, можа быць, мы можам вось ацэньваць гэту працу пазітыўна, але мне падаецца ўсё роўна, як мага бліжэй да лініі закона трэба, каб это было. Вось, таму я лічу, канешне, што калі мы кажам пра ваенны, крызісны час, тут можна пашыраць крышачку прастору. Я не кажу, што я апраўдваю там нейкія рэчы, якія могуць, скажам, там весці да моцных, хаатычных там сітуацый самасуды і вось падобныя рэчы. Хутчэй не, але зноў ж такі я вось вам кажу персанальна. Тут, напэўна, нема правільнага адказу з пункту гледжання там паліталогіі і так далей. Можа быць, ёсць, я не займалася этой тэмай. Таму я думаю, што ёсць месца гэтым групам у любым выпадку, і я думаю, што яны нікуды не знікнуць, калі ў нас будзе дэмакратызацыя адбывацца нейкая. Хутчэй за ўсё, што гэтыя групоўкі працягнуць існаваць, як мы ведаем, шмат вядомых такіх актывістаў, яны таксама працягваюць барацьбу ўжо там за правы чалавека. Это як праваабаронцы, яны нікуды не знікаюць, калі ў нас нават ёсць дэмакратыя. Так? Яны працягваюць нагадваць дзяржаве пра тое, што ў нас вось тут праблематычна, з чым варта папрацаваць, якія там правы якіх групаў людзей варта палепшыць, да? То бок праваабаронцы нікуды не знікаюць, так і не знікаюць актывісты, яны проста больш маргінальныя і, скажем, менш можа быць публічныя таксама па вядомых прычынах, таму што любая дзяржава не хоча, каб у іх унутраныя справы ўмешваліся вось проста так, каб вяршыць сваю праўду, так? І нават калі гэта праўда павінна прывесці да грамадскага дабра, тут усё роўна застаецца пытанне, ці варта тут па законах ісці. Я звярнуся да тэмы яшчэ раз вось часткі палітычнага супраціву і ввогуле як гэта ўсё ўплывае. Вы ўзгадалі самі, што вось за гэтыя 5 гадоў грамадства ў пэўным сэнсе расчаравалася, можа не канчаткова, но дастаткова моцна ў дзеяннях палітычнай часткі супраціву, у дзеяннях того ж самого офіса, кабінета, там можна пералічваць, але, маўляў, ставіць пытанне: 5 гадоў прайшло, а чаго вы дасягнулі? Вот усе ваши там намеры, планы, абяцанні, якія вы давалі, у пераважнай большасці фактычна не выкананыя, нічога не робіцца. І тут прыходзяць партызаны, якія раз і зрабілі. Конечно, не тое, што там, можа быць, чаго мы хочам, дэмакратызацыя грамадства, там новыя выбары, там Лукашенко сышоў, але канкрэтна зрабілі радыкальнае дзеянне. А тут і грамадства, якое ўжо бачыць, што што-то мірным шляхам не асабліва-то вырашаецца сітуацыя. А тут раз радыкальнае дзеянне, і гэта як штуршок да радыкалізацыі грамадства, не? Вот ёсць у гэтым пагроза? Ці, это нармальны шлях?
про які давно ўжо папярэджвалі, што будзе ісці радыкалізацыя паступова. Я думаю, што мы прайшлі ўжо гэты момант. Асабіста мне так падаецца, што мы прайшлі той момант, дзе грамадства было ў самым такім вось піку, калі яно магло пайсці ў бок радыкалізацыі, але пры гэтым не пайшло. Я думаю, што радыкалізаваліся пэўныя групоўкі, якія па выніку былі выключаныя з публічнай палітычнай прасторы. Так, альбо натуральным чынам, то бок мала падтрымкі публічнай, людзям не падабалася, не гатовы былі ўцягвацца іншыя людзі вось масава ў нейкія больш радыкальныя ідэі. Ну і прайшла такая вось пікавая сітуацыя у плане вайны ва ўкраіне, так, калі там пачыналіся вось зборы тут унутры Польшчы і таксама вось непасрэдна ва ўкраіне, калі рыхтавалі, я кажу вось канкрэтна ваяроў для таго, каб ваяваць на боку Украіны, і людзі хадзілі на курсы там розныя па стральбе і так далей. Я думаю, што гэты момант ён вось у такім грамадскім як бы у грамадскай думцы ён ужо прайшоў, ён ужо скончыўся, і мы наадварот ужо ідзем да прыняцця сітуацыі, і гэтае прыняццё сітуацыі падобна на тое самае, што і з палітычным крызісам адбывалася ў Беларусі, калі вось пратэсты не змаглі прывесці да жаданага многімі людзьмі выніку, і адпаведна вось гэта прыняццё в плане вось палітычнай сітуацыі, вось ці там трэба было больш гвалтоўна вырашаць нейкія пытанні, альбо вось калі вайна адкрыла новы віток вось гэтых дыскусій, ці варта ўцягвацца вось у такія военназаваныя структуры, у больш гвалтоўныя дзеянні, сілавыя дзеянні. Я думаю, што ён таксама вось гэты момант праходзіць. Проста таму, што вось у пэўны момант не генеравалася гэтая падтрымка, якая магла бы быць, і не ў такіх аб'ёмах, скажем, каб стаць масавай. Таму можам лічыць гэта як бы такім кансэнсусам беларускага грамадства ў першую чаргу ў дыяспары, напэўна, бо унутры краіны мы пабачылі, што там проста закрыліся магчымасці дзяржавы, таму што было шмат людзей, якія займаліся і вось падрывам розных рэйкавых інфраструктураў, і у беларускі гаюн пісалі, і гэтак далей. Я думаю, што людзі ўнутры былі гатовыя на вельмі вялікія крокі і на рызыкоўныя крокі, што важна. Але мы прайшлі гэты момант, і зараз адказнасць за вырашэнне пэўнай палітычнай сітуацыі, рэгіянальнай сітуацыі перакладваецца на іншых актараў. Калі это тычыцца рэгіянальнай сітуацыі, бяспека і гэтак далей, вырашэння канфлікта ва ўкраіне, я думаю, што шмат хто ўжо пераклаў свае чаканні па вырашэнні сітуацыі на Трампа. Напэўна, спачатку, зараз можа быць на іншых палітыкаў, але гэта ўжо нават пераходзіць вось з плоскасці, там, дзе мы кажам, што гэта могуць вырашаць там Зеленскі, Путін, там Лукашенко, хто заўгодна, вось лакальныя палітыкі, гэта ўжо пераносіцца на адказнасць менавіта такіх вось сусветных лідараў. Не ведаю, ці захаваліся ў кагосьці чаканні, што Трамп вырашыць канфлікт зараз ва ўкраіне. У мяне іх не было, і я тут не хочу ўжо, напэўна, эту тэму развіваць, калі застанецца час, можам пагаварыць. Але вось пераносіцца гэтыя чаканні, а чаканні наконт палітычнага крызісу, яны доўгі час пераносіліся на палітычныя структуры, то бок гэта офіс, каардынацыйная рада, і таму людзі так злаваліся, таму што нічога не атрымліваецца. Калі ў цябе нічога не атрымліваецца, ты пачынаеш злавацца. І давайце так, што тут неважна, это ты вінават, ці хтосьці іншы вінават, табе хочацца, каб штосьці адбылося. І калі нема вось вопыта гэтага палітычнага дзеяння і пастаяннай траўматызацыі, калі мы там кожныя 5 год праходзім праз хвалі неўдалых пратэстаў, і кожную хвалю мы штосьці для сябе вывучваем, я маю на ўвазе зараз масава, не вузкія колы апазіцыйныя, а шырокія колы грамадства. Вось 20-й год быў першай такой траўматызацыі шырокага пласту грамадства. Ну вот, адпаведна, на наступнай хвалі, можа быць, будзе больш нейкіх вось урокаў вынесена, і ў тым ліку псіхалагічна людзям будзе прасцей радасней радавацца за перамогу, і прасцей, калі што, прымаць нейкія паразы, таму што ёсць ужо больш
разумение таго, як выглядаюць гэтыя працэсы, і гэта разумение не дасягаецца праз тое, што хтосьці нейкія кніжкі пачытаў, ці хтосьці вам распяваў, гэта разумение вынікае толькі з канкрэтнага палітычнай практыкі. Вось мы пайшлі, мы паспрабавалі, мы адчулі. Да? То бок тут ніхто не лепшы, не горшы. Адпаведна, я думаю, што адказнасць, якая зараз перакладаецца на палітычныя структуры, офіс, коордынацыйную раду, іншых палітыкаў асобных, ну, вось яно адбываецца менавіта праз тое, што чаканні перакладваюцца на іншых людзей, і я пачынала вось казаць думку гэту акурат праз тое, што я думаю, што ўжо нават гэта пачынае сыходзіць, і людзі проста хацеў працягу. Наступная стадыя, прыняццё. А калі глядзець вось грамадства паліталагічна, то наступная стадыя якая? Добра, што вы мяне вяртаеце ў паліталагічны тэрмін, тому што прыняццё таксама не паліталагічны тэрмін, мы ўжо сышлі ў нейкую такую псіхалагічную тэрмін. Троху далі, ўсё звязана. Прыкладна так, але па факце гэта ў паліталагічных тэрмінах гэта адбываецца дэпалітызацыя, так? Некаторыя скажуць, што это дэпалітызацыя, таму што калі мы лічым, што 20-й год быў палітызацыяй, адпаведна, пасля 20-го вось гэты спад, гэта дэпалітызацыя. Але таксама важна тут адзін момант узгадаць. Магчыма, у 20-м годзе вось іншая, да, пазіцыя. У 20-м годзе, магчыма, і не было палітызацыі. Так, гэта магла быць... мог быць момант скаардынаванага такога пратэсту, які пры гэтым не азначае, што людзі рэзка пачалі цікавіцца палітыкай, рэзка пачалі разбірацца ў палітыцы. Яны хацелі лепшага жыцця для сябе, лепшага жыцця эканамічна, у паветры, каб дышалася свабодней, рэагавалі на гвалт, рэагавалі на затрыманне сваіх любімых палітыкаў у Інстаграме ці ў Ютубе, сваіх любімых блогераў, якія паказвалі, як вось у краіне справа адбываецца ў маленькіх гарадах і гэтак далей. Таму тут ёсць два такіх меркавання. Вось першае, што адбылася ў 20-м палітызацыя, пасля гэтага дэпалітызацыя, і другое меркаванне, што ў 20-м палітызацыі не было. Гэта была хваля настрою, моцная такая палітычная матывацыя, і якая прывяла да мощнай палітычнай мабілізацыі, і которая пасля проигрышу просто вернула людзей на статус-кво, так? Там, дзе людзі ўсё яшчэ не цікавяцца палітыкай, ім усё яшчэ хочацца лепшага ўсяго, лепшага быту, лепшага жыцця. Але яны зразумелі, што вось адбываюцца рэпрэсіі, вось закрыты пэўныя вось гэтыя вакенцыі магчымасцяў і ўсяго іншага. Таму мне падаецца, што тут якую б мы пазіцыю не прымалі для сябе, якое тлумачэнне, важна сказаць, што людзі палітычна актыўныя менш. Гэта не значыць, што яны не думаюць пра палітыку. Гэта проста значыць, што праз натуральныя прычыны людзі адмаўляюцца ад актыўнага ўдзелу ў палітыцы. Натуральнымі прычынамі я, канешне, маю на ўвазе засцярогі пра бяспеку, але ёсць таксама іншы пласт, які звязаны вось менавіта з стомленасцю. Вось журналісты любяць такі тэрмін, як стомленасць ад навінаў, ці news fatigue па-англійску. І палітычна такое таксама можна зафіксаваць. Так, это просто змяншэнне цікавасці да палітычнай агенды. І вымушана таксама дадаць вельмі важны момант, што гэта адбываецца не толькі ў Беларусі, не толькі ў аўтарытарных краінах. Гэта адбываецца плюс-мінус па ўсім свеце. Людзі стамляюцца ад таго, што палітыка даганяе іх паўсюль, даганяе іх у соцсетках, у іх паўсядзённым жыцці. На платформах з'яўляецца палітычны контент. Там, ведаеце, вось гэтыя галачкі, якія трэба уключыць альбо адключыць, каб бачыць ці не бачыць палітычныя навіны ў Інстаграме, у Фейсбуку і гэтак далей. Палітычны контент вісіць проста літаральна, як той камар у нас на вусе летам. І таму мы можам абіраць, наколькі з гэтым актыўна да гэтага актыўна спрычыняцца, альбо гэта проста выклікае такое раздражненне ў часткі людзей, асабліва тых людзей, якія жывуць у больш-менш добрых краінах, у іх спакойнае жыццё, яны ведаюць, што іх палітычны абавязак будзе выкананы ў дзень выбараў. Вось тады яны вырашаюць. Пасля гэтага яны плюс-мінус могуць адключыцца, таму што важнае іх дзеянне адбываецца менавіта на выбарах. Для нас это настолькі незвыклая сітуацыя, што, канешне, падаецца, вось
грамадства, якая вельмі палітызаваная, вельмі актыўна ўключана ў павестку, падаецца, ну як можаце вы вось адключацца ад гэтых навінаў? Давайте усе ўключаемся, усе пачынаем актыўна данаціць, збірацца на акцыі, пісаць мемарандумы, званіць еўрапейскім палітыкам ва ўсе колокола магчымыя. А іншым падаецца, ну што вы ад нас хочаце, дайце нам, ну, як бы пажыць жыццё. І вось у гэтым розніца. Як мне падаецца, паміж грамадствам, якое жыве ў аўтарытарнай краіне і канкрэтна ў Беларусі, і грамадствамі больш такімі заходнімі. Пры гэтым і тыя стамляюцца ад палітычнай аджэнды. Ось я цікава адзначыў, як вы добра нагадалі, што в прынцыпе людзі троху актывізуюцца звычайна пад нейкія выбары, ну больш пад прэзідэнцкія, калі ну такія больш высокага ўзроўню выбары. Калі браць зараз дыаспору, я просто звярнуў увагу, што да такое, ну не выборы, а до падзеі, скажем так, канферэнцыя Новая Беларусь, якая, ну как бы вот 5 гадоў подводзіць вынікі, і до гэтай даты, до 9 жніўня, до канферэнцыі актывізуюцца паўсюль, ну вот тыя, хто хоча нейкія прэтэнзіі выставіць палітычным сілам, пачынаюцца валіцца, можа у мяне там этыя галачки стаять, дзе не трэба, не паздымаў, але валіцца зусім там з Фейсбука, там з іншых сацыяльных сетак, так у эфіры гучаць вот этыя прэтэнзіі, якія выставляюць так актыўна. Ну яны там заўсёды былі, но неяк так вот так. Менш, а зараз актывізаваліся. Можа гэта казаць пра сведчыць пра нейкую ўсё ж таки актывізацыю там на пэўным узроўні такую перадвыбарчую, умоўна кажучы, назовём это ў двухкосе зараз. Я думаю, натуральным чынам. Просто давайте не забываць про то, што калі мала месца для выказвання свайго палітычнага меркавання, то прыходзіцца чапляцца за ўсе магчымасці. Прыходзіцца ісці на рэшэйп, потым ісці на канферэнцыю Новай Беларусі, чакаць наступнай канферэнцыі, каб выказаць свае незадаволенасці, нейкія датычна палітычных актараў ці грамадзянскай супольнасці. У нас на рэшэйпе былі такія выпадкі вось у чэрвені, калі нам спрабавалі выказваць нейкія палітычныя прэтэнзіі, пры тым, што мы не з'яўляемся палітычнымі актарамі, так? Але гэта проста магчымасць, гэта нармальна. Людзі выкарыстоўваюць сваю магчымасць дзеля таго, каб выказаць палітычнае меркаванне. Ну вось накапілася, хочацца платформу нейкую. Не ўсіх запрашаюць ва эфіры Еўрарадыё, не ўсе могуць, не ўсе людзі могуць там ці хочуць, не ведаю, публікаваць сваё публічнае меркаванне у Фейсбуку і гэтак далей. Каму-то хочацца проста прыйсці і паразмаўляць і запытаць: Франак ці там Святлана, ну патлумачцеся ўжо, да? Гэта накапліваецца, гэта абсалютна не новая нейкая рэч. Я думаю, што это адбываецца плюс-мінус паўсюль. Такое вось я жыву ў Швецыі, перыядычна заглядваю на розныя таксама палітычныя семінары, там дзе з'яўляюцца публічныя палітыкі, адбываецца абсалютна тое самае. І журналісты, і актывісты, калі ў цябе ёсць нейкае пытанне, ідзеш вось на першую магчымую сустрэчу, там дзе можна паразмаўляць і адкрыта задаць сваё пытанне, так? Пры гэтым давайте не забываць, што не вельмі часта вось людзі з дыяспары могуць сустракацца так блізка, напрыклад, са Святланай Ціхановскай і з яе дарадцамі. Ну і таму, конечно, таксама выкарыстоўваецца гэта магчымасць проста каб наблізіцца і задаць свае пытанні наўпрост. Таму гэта нармальна, гэта і з аднаго боку гэта актывізацыя сапраўды, з іншага боку гэта проста людзі выкарыстоўваюць сваю магчымасць, каб задаць вось гэтыя пытанні, якія вострыя ў галаве ўжо доўгі час. Таму, ну, это натуральна, я думаю, это арганічны працэс, і ён у пэўным сэнсе можа раздражняць палітыкаў, таму што кожны раз так нічога не змяняецца, кожны раз яны павінны адказваць. І адны і тыя ж пытанні задаюць. Так. Где украденыя 400 мільёнаў? І адны і тыя, але ў гэтым доля палітыкаў. Палітыкі павінны памятаць, што на іх плечах заўсёды адпавядальнасць. Пытанне ў тым, якую адпавядальнасць яны кладуць на свае плечы, ці гэта адпавядальнасць за дыяспарныя кам'юніці і беларусаў дыяспары ў экзале па ўсім свеце, ці толькі ў Польшы, ці толькі ў Еўропе і гэтак далей. Альбо гэта адказнасць тады ўжо за ўсіх беларусаў. І адпаведна, чым большая адказнасць ускладваецца на плечы, дэкларуецца ў розных заявах, пісьмовых, вусных, чым больш гэтай вось адказнасці фіксуецца ў публічным
публічнай прасторы, тым больш чаканняў відавочна гэта выклікае з боку беларусаў, і яны адпаведна, ну скажем, маюць на гэта права, так, калі палітычныя сілы дэкларуюць пэўныя рэчы, ну адпаведна электарат, так, альбо людзі, которые у ідэале ў будучыні павінны галасаваць за гэтых палітыкаў, маюць права патрабаваць. І тут не трэба здзіўляцца, просто трэба быць вельмі цярпелівымі, дыпламатычнымі, памятаць, што такія пытанні заўсёды будуць. Канешне, лепш за ўсё не рабіць заяваў, якія потым не будуць рэалізоўвацца, альбо тлумачыць людзям, чаму пэўныя рэчы не рэалізоўваліся. Я, дарэчы, лічу, што вось з пашпартам добра, што была празрыстасць у выніку, так, у выніку стала больш празрыста і зразумела, чаму праект пашпарта пакуль што, ну, скажем так, не вельмі паспяховы, не такі паспяховы, як ён быў абяцаны ў самым пачатку. Адпаведна, вось гэта была даволі празрыстая камунікацыя, просто крыху позна адбылося. Ну вось калі па ўсіх нейкіх гэтых працэсах думаць пра тое, каб, па-перша, не абяцаць зашмат, а потым, калі ўжо наабяцалі зашмат, патлумачыць, чаму не атрымалася, быць празрыстымі, быць шчырымі і тлумачыць людзям, што не ўсе рэчы залежаць наўпрост ад палітыку. Але гэта доля палітыкаў па ўсім свеце, это прафесія. Это прафесія палітыка, якая патрабуе апраўдвацца, тлумачыцца і, ну, спачатку абяцаем, потым апраўдваемся. Ну, прыкладна так. Дарэчы, вы так мягка выказаліся наконт пашпарта, яго там не вельмі добрай паспяховасці на дадзеным моманце, а ввогуле ваше асабістае стаўленне да гэтага праекта? Ну, слухайце, так, калі будзе праект, тады можам абмеркаваць мае стаўленне. Ну, таму што хочется... Значит, калі будзе праект, нават показываў Франак вон пашпарт. Не, ну так, я вось ніяк не стану там у нейкую чаргу. Конечно, прыгожы, праект прыгожы, ідэя романтычная. За гэта дакладна, я думаю, што трэба пахваліць. І яна романтычна ў тым сэнсе, што яна не зусім не рэалізуемая. Яна будзе рэалізавана, просто пытанне калі. Вось гэта важна памятаць, так? Вы зараз гаворыце як ідэаліст, як прагматык. Я кажу як беларуска зараз вам. Вось што, які ў мяне, вы запыталі персанальна маё меркаванне. Я кажу персанальнае меркаванне. Мне як беларусцы падаецца, што гэта прыгожа, романтычна, і ў будучыні, калі ў мяне будзе магчымасць трымаць гэты пашпарт у руках, супер. Але таксама трэба думаць пра гэта як пра палітычны крок. Наколькі гэта моцны палітычны крок. Чаму людзі пачалі крытыкаваць ідэю пашпарта? Ну, таму, што ім падаецца, што людзі, якія займаюцца праектам пашпарта, адпаведна забіраюць свой палітычны ресурс на той, каб замест важных справаў хадзіць і валіць рэжым Лукашэнкі, яны займаюцца выдавецтвам абложак, да, для пашпарта. І на гэтым зарабляюць грошы. І вось гэта асноўная праблема. Падаецца, што вельмі відавочна, так, што каманда па пашпарту, хутчэй за ўсё, гэта іншая каманда, якая не працуе з дзённымі дыпламатычнымі сустрэчамі і гэтак далей. То бок я б сказала, што стаўленне ў мяне агулам пазітыўнае, просто трэба, каб таксама да прыгожай романтычнай карцінкі дадалася таксама палітычнае значэнне дадалося. І гэта палітычнае значэнне, это адпаведна, ну, можа быць, прыпыніць крыху, што, дарэчы, і зрабілі у офісе, прыпынілі крыху вось гэты дыялог наконт, ну, публічную камунікацыю наконт праекта пашпарта. Яна ўжо не такая гучная, то бок паказваюць артефакт, але пакуль што ніхто не абяцае, што вось будзе прызнанне цягам некалькі месяцаў. Такога ўжо ніхто зараз не абяцае. Я думаю, што калі будзе палітычны сэнс таксама, сімволіка, сімвалы гэтыя палітычныя у пашпарта і значэнне палітычнае, тады стане лягчэй вось гэта пазітыўна ацэньвацца. Так, трэба быць вельмі моцным беларускім романтыкам, любіць Беларусь, любіць сваё, там вось мець нейкую нацыянальную ідэю дзеля таго, каб сёння вось паверыць у гэты праект. Вот вы мне добра патлумачылі, я вяртаюся да вот этого не вельмі паліталагічнага тэрміна, як вы сказалі, прыняццю, такі
у тым ўсё адно нейкі ён сацыяльна паліталагічна філасофскі что вот калі до такого доходзім то спрабуем перакласці на некага там умоўна кажучы там на Трампа у выпадку заканчэння войны ва Ўкраіне. Я вот думаў, што ж вот зараз так наши прадстаўнікі абодвух крылаў дэмакратычных сілаў, што ад офіса, што ад там тот же самый Кавалеўскі з камандай все ездзяць у Вашингтон і спрабуюць там дагрукацца до Трампа. Тут вот нас праз наш эфир все дамагаўся Вадзім Пракоп'еў, каб трэба ўзяць Сергея Тихановскага і пра трампаўскія там нейкіх СМІ, каб ён там дагрукаўся до Трампа. Думаю, што ж яны ўсё вот с этим Трампом? Ну, с одного боку, зразумела, той чалавек, які, в прынцыпе, там, как бы, можа вырашыць нейкія пытанні. А перакладванне, да? Ну, перакладванне. У пэўным сэнсе так, але яно не... Я б не сказала, што яно звязана толькі з вось гэтым псіхалагічным станам, што мы стаміліся, разумеем, што больш нічога не можам, і таму патрэбен хтосьці, на каго мы перакладваем гэтую адказнасць. Я думаю, што тут натуральнае перакладванне адбываецца, якое звязана з тым, як Трамп сябе пазіцыянаваў. Трамп, калі заходзіў у сваю палітычную кампанію, ён зрабіў вельмі шмат абяцанняў. І там былі абяцанні, якія нашмат большыя, чым праект беларускага пашпарту. Чым той, што абяцалі дэмсілы. Менавіта. Яны былі у пэўным сэнсе нават больш такія касмічныя. Так? Вось я скончу вайну за столькі-то дзён, мне там вот только позвоніць, трубачку падняць, ведаеце, вось гэтыя рэчы ўсе. Таму тут важна проста разумець асобу Трампа. Людзі прывыклі, што звычайна прэзідэнты ў США ці там высокая адміністрацыя звычайна это плюс-мінус зразумелыя па рыторыцы, ну, больш стрыманыя, напэўна, людзі, якія, ну, не кідаюцца сваімі нейкімі абяцанкамі, а звычайна кажуць тое, у што рэальна США і канкрэтна гэтыя палітыкі могуць упісацца палітычна, так, што яны могуць зрабіць. І калі вось выходзіць такі адыёзны персанаж на сцэну і шмат чаго абяцае, не ўсе вераць, што гэта папулізм і што гэта абяцанні дзеля таго, каб стварыць сабе добры імідж у момант таго, як ты робіш гэта выказванне. Таму я думаю, што для сітуацыі з Трампам, і мы гэта бачым, калі мы сочым за там в публічнай прасторай маленькім нашым публічным баблам беларускім у Фейсбуку, мы бачым, што некаторыя людзі расчароўваюцца ў Трампе і гэтак далей. Але так, гэта перакладанне адказнасці звязанае з тым, што Трамп даў надзею, і ён даў яе сам, то бок ніхто не хадзіў за ім, не глядзеў, ага, вось ён, можа быць, стане нашай новай зачэпкай. Там не трэба было гадаць. Ён сам дэклараваў, што ён гатовы дапамагаць вырашаць пытанні ў рэгіёне. Так, ён не абяцаў займацца там палітзняволенымі ў Беларусі ці там дапамагаць дэмсілам нейкім чынам спаборнічаць з Лукашенка альбо дапамагаць у пераваротах і гэтак далей. Гэтага нічога, канешне, не было, але былі надзеі, звязаныя з тым, што Трамп абяцаў мір у рэгіёне, ну і, адпаведна, часткай гэтага міру з'яўляецца таксама вырашэнне сітуацыі ўнутры Беларусі. Вось, канешне, так Трамп і яго адміністрацыя гэта не бачыць. Я не думаю, што для іх нейкая дэмакратызацыя Беларусі з'яўляецца каштоўнасцю сама ў сабе. Ну, добра, калі атрымаецца. Ну, а нейкая хаця б зацікаўленасць ёсць? Я думаю, што ёсць зацікаўленасць, калі не трэба ў гэта замазваць рукі, палітычныя рукі США. Калі гэта не будзе весці да пагаршэння стасункаў Трампа з элітамі ў Расіі. Я зараз кажу нават не пра Пуціна, неважна, з любымі элітамі гэтай вялікай краіны з вялікімі рэсурсамі і вялікай палітычнай моцу, да, моцай. Калі казаць словамі вось Трампа, так? І гэта вялікая краіна будзе заставацца для яго прыярытэтам. Як і Кітай будзе заставацца для яго такой зонай, з якой яму будзе цікава знаходзіць новыя мосцікі, звязвацца. Гэта, ну, разумееце, гэта альбо канкурэнцыя, альбо братства. Вось прыкладна так я бачу стратэгію Трампа па
па Расіі ці па Кітаю, пры тым, што я не з'яўляюся ні экспертам па амерыканскай палітыцы знешняй, ні па падобных міжнародных накірунках. Я просто кажу вось сваё меркаванне, як мне это бачыцца збоку, і мне падаецца, што ў яго рэальна ёсць две стратэгіі. Штосьці паміж, там, нема. Ён хоча альбо сябраваць, альбо будзе ворагам станавіцца. Вось. І калі мы кажам пра Беларусь, так, я думаю, што як каштоўнасць, ну, добра было б, каб Беларусь там дэмакратызавалася, але калі гэта будзе ісці насуперак ідэі таго, што Трамп будзе сябраваць з Расіяй, тое, чаго ён, напэўна, хоча, так, бо гэта раўно мір на канкрэтны момант. У яго вачах, зноў жа такі, я паўтараю, што я кажу вось рыторыкай падобнай на яго выказванне, і я думаю, што у гэтай сітуацыі, канешне, Беларусь дэмакратычная, гэта штосьці з будучыні. Гэта можа быць каштоўнасцю адміністрацыі, часткі адміністрацыі, якая актыўна працуе па там накірунках вызвалення палізняволеных, але мне просто так не падаецца на дадзены момант. Як мінімум, зноў жа такі, вачамі чалавека, які не займаецца аналізам амерыканскай палітыкі замежнай, я вось так гэта бачу. Так, можа быць, там сігналы знутры сістэмы, нейкія іншыя, і там ёсць надзея і план па тым, як все ж таки Беларусь дэмакратызаваць, але пакуль мне так не падаецца збоку. Просто цікава ваше меркаванне, як паліталагіні. Вот буквально перад вами у нас у эфиры быў дарадца Светланы Тихановскай Денис Кучинский. І ён расказаў про тое, што оказывается, агучыў толькі цяпер, оказывается, яшчэ 16 ліпеня, калі ён быў у Вашынгтоне і сустракаўся там с байкерам, хто хоча паглядзець, хто гэта, але там не апошняе месца займае у адміністрацыі Байдена. Ён агучыў там пра такую ідэю правядзення круглага стола с рэжымам Лукашэнкі. І, маўляў, там гэта павінны быць фармаваць, хто будзе, ну, па-першае, без дэмакратычных сілаў такі круглы стол немагчыма быць праведзены, фармаваць удзельнікаў круглага стола павінна быць пры удзеле там Тихановскай і гэтак далей, там умовы, ўсё там розныя там словы. Скажыце мне, ласка, вы бачыце перадумовы для такого правядзення круглага стола? Добрае пытанне. Я скажу так, што тое, што дэмакратычныя сілы пра гэта кажуць, пра гэтую прапанову, гэта ўжо зрух. Гэта добры зрух, гэта лепей, чым заявы, якія мы чулі ў палітыка ці ў словах нядаўна вызваленага Сергея Тихановскага, бо некаторыя з іх былі вельмі смелыя. Ну, назовем дыпламатычна, смелымі. Ну, крыху разбуральнымі для іміджу дэмакратычных сілаў. Некарысна для публічнага поля. Тое, што кажа Денис, калі гэта сапраўды так, я думаю, што гэта карысна як сама па сабе прапанова. Зрабіць такую прапанову і спадзявацца, што калі-небудзь гэта стане проста падмуркам для таго, каб хаця бы выбудаваць у вачах амерыканскага палітычнага класу карцінку пра тое, што дэмакратычныя сілы ўсё ж такі гатовы да пэўных перамоваў і не з'яўляецца групай людзей, якая абсалютна не гатова размаўляць, якая проста хоча вось зрынуць гэты палітычны рэжым і назаўжды забыцца пра тое, што ён існаваў, і вось усталяваць свае правілы. Я думаю, што важна паказваць, што людзі адкрытыя да перамоваў, бо аб'ектыўна іншыя стратэгіі не далі нейкага выніку. То бок можна стаяць на прынцыповых пазіцыях, каштоўнасных, мы ніколі не будзем размаўляць з імі, мы ніколі не будзем нічога дамагацца у сэнсе вось перамоваў і гэтак далей. Но можна проста паглядзець на это рэалістычна. Так? Былі спробы дасягнуць вынікаў і такім чынам. Адпаведна, можа быць, варта паспрабаваць вось фарматы нейкага дыялогу. Я згодна, што фармат дыялогу з медыятарам будзе добры, і ці з'яўляецца ЗША добрым медыятарам? Магчыма, так. Магчыма, нармальны медыятар, таму што ў нас ёсць і выпадкі, калі вось адміністрацыя непасрэдна займаецца вызваленнем палізняволеных, прыязджаюць вось вельмі буйныя чыноўнікі, даволі буйныя чыноўнікі і жмуць руку Лукашенка, п'юць водку з ім, і вось усе гэтыя выказванні, гісторыі прыгожыя, якія мы потым чыталі. Пры гэтым гэта таксама тыя ж людзі, якія сустракаюцца з прадстаўнікамі дэмакратычных сілаў. Я нагадаю, што Еўразвяз вось на такім узроўні не сустракаецца з Лукашенка асабіста,
тым больш з Лукашенко асабіста і нават з нейкімі іншымі ўпраўленцамі ці гэта памылка еўразвяза ці я тут ну скажем так не ў праве казаць еўразвязу ваше меркаванне як ім працаваць. Ну я скажу так што еўразвяз упусціў шэраг магчымасцяў, якія былі звязаныя з выбудовай гэтых мосцікаў з рэжымам Лукашэнкі проста дзеля таго, каб захоўваць скажем гэтыя сувязі, каб потым было прасцей даставаць людзей з турмаў, каб было прасцей выбудоўваць свой пазітыўны імідж унутры краіны, таму што я нагадаю, што сярод беларусаў карцінка стаўлення да еўразвязу пагаршаецца і сітуацыя не вельмі добрая, так? То бок калі еўразвяз хоча, каб у будучыні у беларусаў было прыязнае стаўленне да еўразвяза як актара, як ну вось геаграфічна таксама вось групы краінаў. Ну варта напэўна выбудоўваць свой пазітыўны нейкі імідж, так? І калі ты проста ізалюеш людзей і нічога для іх добрага не робіш, канешне, па зразумелых прычынах, па сваіх палітычных прычынах не проста так, але беларус таксама становіцца ахвярай пэўных палітычных дзеянняў еўразвяза. Ну адпаведна беларусы не будуць сядзець разбірацца, а вось чаму еўразвяз зноў там нас не пускае, так? Там візы не даюцца, у там Акропаліс не з'ездзіш і гэтак далей. Гэта ўсё, на жаль, людзі не будуць сядзець і разбірацца ў прычынах глыбокіх, чаму еўразвяз палітычнае рашэнне такое прымае. Ну проста натуральным чынам пагаршае імідж еўразвязу. І я асабіста лічу, што вось еўразвяз згубіў некалькі магчымасцяў, што датычна ну вось напэўна у першую чаргу дыялогу па палітзняволеных, і гэта звязана з тым, што еўразвяз складаная структура і ёсць пэўныя рэчы, которые замацоўваюцца дакументальна, а таксама пэўныя рэчы, якія замацоўваюцца на ўзроўні каштоўнасцяў. Ці вось ну так, каштоўнасцяў ці нейкіх такіх практык гэтага вось аб'яднання, так, што мы не званім Лукашенко, мы там не прымаем нейкія такія больш рашучыя дзеянні. Трампу прасцей, ён можа пазваніць, яму не трэба там потым апраўдавацца перад нейкімі саюзнікамі і казаць, вось чаму я тое ці тое зрабіў ці не зрабіў. Таму я думаю, што еўразвязе проста это складаней. І ёсць такая канкрэтная палітыка, ёсць бюракратыя, інстытуты і гэтак далей. І гэтыя ўпушчаныя магчымасці, яны звязаныя з вельмі ну, скажем, такімі рашучымі дзеяннямі, якія былі звязаны там з закрыццём межаў у першую чаргу, я думаю, і з недзеяннямі па накірунку палітычных зняволеных. Пры гэтым давайце не забываць, што шэраг еўрапейскіх амбасадаў знаходзіцца ўсё яшчэ ў Мінску, і гэтыя, так, канешне, не на высокім узроўні, але ўсё роўна нейкія людзі, прысутнасць іх там малая, але ўсё роўна яны там ёсць. І гэта дазваляе захоўваць пэўныя сувязі, которые просто трэба актывізаваць у важны момант. Але, канешне, у параўнанні з тым, як прыязджалі вось Келах, напрыклад, прыязджаў у Мінск, гэта ну, зусім іншы фармат. Так? Ці ёсць у еўразвяза такія вось людзі, тут пытанне. Наши гледачы рэагуюць на нашу тэму пашпарта. Александр Лойка піша: колькі грошай злілі на гэты пашпарт, а людзі, калі з'язджаюць з Беларусі, не ведаюць, дзе сродкі на існаванне браць. Трэба правільна абіраць прыярытэты. У той жа час Навальніца піша: рабіце пашпарт, калі ласка, вельмі чакаю, ціхенька набуду, хачу. Выдатна. Ось такое меркаванне. Леся, трэба завяршаць, на вялікі жаль мой, гэтую размову. Так, Антон Радзівонаў пытаецца: запытайце, калі ласка, як паўплывалі скандалы са справай Мельнікава і Стрыжака на наша беларускае грамадства? Слухайце, ну я б вельмі хацела адпавядаць тут вам за ўсё беларускае грамадства, але я не думаю, што пакуль што у нас ёсць нейкія там сацыялагічныя дадзеныя. Я прывыкла апірацца на вось, ну, хаця б нейкія замеры грамадскага меркавання, іх у мяне няма, але я думаю, што відавочна гэта захоўваецца ўнутры такога дыяспарнага баблу, да? То бок гэта у першую чаргу сярод актыўнай пратэснай аўдыторыі дэмакратычнай. У іншых сэнсах
краінах я не думаю што гэта закранула больш шырокае грамадства так то бок наўрад ці гэты скандал будзе там весці да сур'ёзных нейкіх наступстваў звязаных з ну вось тым як людзі ўнутры краіны ўспрымаюць сітуацыю наўрад ці гэта зменіць штосьці в плане дапамогі людзям унутры краіны але гэта канешне моцна ўплывае на імідж дэмакратычных сілаў і кейс Мельнікавай і кейс з Байсолам таму з Андрэем Стрыжаком таму я думаю што вось іміджава в плане стаўлення да гэтых арганізацый з боку актывістаў дыяспарнай супольнасці міжнародных партнёраў донараў гэта канешне не вельмі добрая карцінка скажем так кепска і парушае шмат якіх прынцыпаў каштоўнасцяў звязаных з тым як працуюць арганізацыі ну у Еўразвязе напрыклад ці ў ЗША кейс з Мельнікавай ну вядома што гэта моцны удар па іміджу звязанаму з бяспекай так бяспека якая пытанне бяспекі ўнутры палітычных структураў як это ўплывае на людзей унутры краіны ну мне падаецца што ніяк напэўна. Ну так дзякуй вялікі на жаль трэба развітвацца з нашай госцяй кіраўніцай цэнтра новых ідэй дактаранткай універсітэта Карлстада і паліталагіняй Лесей Руднік але перш чым мы развітаемся я па-першае хочу нагадаць усім пра сайт старонку цэнтра новых ідэй заходзьце чытайце артыкулы яны там часам спрэчныя але гэта подстава для того каб подумать и прыйсці до нейкіх сваіх высноваў не забывайте подписываться на YouTube канал Еўрарада и от сябе асабіста і ўсяго калектыва Еўрарада я віншую Лесю с надыходзячым днём народзінаў Дзякуй вялікі дзякуй вялікі дзякуй слухачам до сустрэчы ўсім жыве Беларусь жыве